Добрый дзень, урок 7, правапіс літар У і У нескладовых, правапіс мяккага знаку І апострофа. Літара У пішацца у сярэдзіне і на канцы слоў пасля цвёрдых і зацвярдзелых зычных: дубняк, лунаць, кенгуру у Пецярбургу. Таксама у пачатку слова, калі гэтым словам пачынаецца сказ. У лесе было зусім ціха, усё навокал памаладзела. Я лічу, што вы гэта ведалі, што у нескладовага вялікага няма. У пачатку слова, калі папярэдняе слова заканчваецца на зычны ці мяккі знак або пасля знака прыпынку. Таксама пасля знаку прыпынку у нескладовае мы не пішам. У пачатку уласных назваў. Уласныя назвы пішуцца з вялікай літары, ну і таксама гэта можна дадаць да того пункта. Ва ўруччы, на Украін, да Ульяны, да востраву Ранеля. Пад націскам у пачатку і ў сярэдзіне слова. Брэсцкая унія, празрыстая урна і гэтак далей. У выклічніках ух, ух, уй. У канцы запазычаных слоў не пад націскам. Ноу-хау, ток-шоу, але слова шоумен мы пішам з унескладовым. Фрау, шоу, ландау, каратау. Словы запазычаныя не пад націскам мы пішам усё роўна у складовае. Вось гэтае слова ноу-хау, ток-шоу, фрау, шоу, ландау, каратау сустракаюцца ў тэстах. У запазычаных словах, якія заканчваюцца на ус, акварыум, соцум, радыус, страус і выдворных адых, мы пішам у складовае. У нескладовая літара пішацца згодна з беларускім літаратурным вымаўленнем пасля галосных пры пэўных чаргаваннях гукаў. Пры чаргаванні у з унескладовым у пачатку слова, калі гэта слова не пачынае сказ і перад ім няма знакаў прыпынку, ва універсітэт, але з універсітэта. Сонце ўзыдзе і рассыпле золатам праменне, але перад узыходам сонца. У сярэдзіне слова пасля галосных перад зычнымі. Ну тут ніякіх заўваг няма. У частках аут, аута. Аут, скаут, аўтограф, аўтамабіль, аўтсайдер. Пры чаргаванні літары Л з унескладовым. У сярэдзіне слоў перад зычнымі ваўкі, шоўк, поўны, моўчкі паўметра. Але памылка, сеялка, веялка, алжыр і гэтак далей. У канцы слоў пасля галосных пісаў, мыў, адчыніў, перад постфіксам у дзеясловах. Пісаўся, мыўся, адчыніўся. Але пыл, стол, пасол. Тут не ўзнікае чаргаванне. Пры чаргаванні в з унескладовым. У сярэдзіне слоў перад зычнымі або літарамі е, ё, ю, я, і. Лаўка, спраўную зноўку, аўстара, роўда і гэтак далей. У канцы слоў сватоў, востраў, свякроў, братаў. Заўвага, нескладовае у пішацца пасля злучка або двукосся. Гэтыя значкі не з'яўляюцца знакамі прыпынку, калі папярэдняе слова заканчваецца на галосны. Кантрольна-ўліковы, жанчына-ўрач, па-ўчарашняму, гучнае ура, часопіс бярозка, узнавіў некаторыя рубрыкі. Вось гэта заўвага пра тое, што злучок і двукоссе не з'яўляюцца знакамі прыпынку, таксама сустракаецца ў тэстах. Правіла на правапісанне літар У і У нескладовае я надта тут не буду спыняцца, таму што вельмі простыя правілы, іх проста павінна вывучыць, як і ўсю астатнюю тэорыю. Другая частка нашай лекцыі. Правапіс мяккага знака і апострафа. Пачнем з правапісу змякчальнага мяккага знака. Змякчальны мяккі знак у беларускай мове служыць для вызначэння мяккасці зычных з, се, дзе, з мяккага д, ц, з мяккага т, ля, ня і пішацца пасля адпаведных гэтым гукам літар. На канцы слова мазь, гусь, медзь, папараць, соль, конь. У сярэдзіне слова перад цвёрдым зычным, калі пры змене слова гэты зычны змякчаецца. Разьба, разьбяр, просьба, просьбе, падзьмусь, падзьме. Перад мяккім зычным, калі пры змене слова гэты зычны становіцца цвёрдым. Ганьбіць, ганьба. Пасля ле перад наступнымі зычнымі акрамя ле. Калька, вельмі, колькі, гульня, але вяселле, ралля, галлё, гуліны. У некаторых граматычных формах перад канчаткам мі у назоўніках творнага складу множнага ліку коньмі, людзьмі, дзецьмі.
У назоўніках на ня у родным склоне множнага ліку соцень, вішень. Перад суфіксам чык, калі слова без гэтага суфікса заканчваецца на ня. Грэбень. Грабеньчык, прамень, праменьчык і гэтак далей. Але калі, напрыклад, слова не заканчваецца на не, бутон, бутончык. Вось. Перад суфіксам СК у прыметніках, утвораных ад назваў месяцаў на не і слова восень. Студзеньскі, ліпеньскі, восеньскі. У суфіксах еньк, аньк, эньк, рэчанька, ручанькі, слабенькі, прыгожанькі, старэнькі. У складаных лічэбніках 50, 60, 500, 600, 900. У дзеясловах загаднага ладу перад канчаткам першай асобы множнага ліку ма, гляньма, станьма, перад канчаткам другой асобы множнага ліку це і перад постфіксам ся, будьце, кіньце, агледзьце, звесься. У прыслоўі ледзьве, у постфіксе сці, чагосьці, штосьці, з кімсьці. Мяккі знак не пішацца пасля шыпячых ж, дж, ш, ч, рц, ністамягкага і дт, а таксама пасля губных бпмвф, бездараш, мыш, ноч, цар, д'ябал, голуб, степверф. Пасля мяккіх зычных перад мяккімі, калі пры змяненні слова абодва зычныя становяцца цвёрдымі або застаюцца мяккімі, мяккі знак мы не пішам. Збіраць, збор, змяняць, змена. Пры перадачы фанетычнага падаўжэння і марфалагічнага падваення, ззяння, нараджэння, калосся. Перад суфіксам СК ў прыметніках, утвораных ад назоўнікаў на не, калі гэтыя назоўнікі не з'яўляюцца назвамі месяцаў: конскі, хатынскі, смаргонскі, цяншанскі. Вось гэтыя пункты павінны вывучыць. Далей. Раздзялялі мяккі знак пішацца ў словах іншамоўнага паходжання пасля літара з, ц, стамягкага, л і непрыставачных н перад галоснымі е, ё, ю, я, і, калі яны абазначаюць два гукі е, йо, ю, я, і. Ласьён, мадзяр, медальён, барэльеф, мільярд, альянс, льюіс, дэні. Ва ўласных назоўніках, утвораных ад імён на і, перад суфіксам еў-ев, Аркадій, Аркадзеў, Аркадзевіч і гэтак далей. У словах Ілья, Ульяна, Касьян і выдворных ад іх. Таксама у формах дзеяслова ліць, лью, льеш, выльецца. Патрэбна запомніць, як пішуцца словы дзіяк, дыякан. Працягваем нашу працу. Правапіс апострафа. Апостраф пішацца перад е, ё, ю, я і націскаем і. Пасля прыставак, якія заканчваюцца на зычную, аб'яднанне, з'язджацца, аб'ядніць і гэтак далей. У складаных словах пасля частак двух, трох, чатырох шмат. Двух'якарны, трох'ярусны. У сярэдзіне слоў пасля зычных, акрамя з, непрыставачнага л, с, дз, ц і у нескладовае. Інтэрв'ю, мыш'як, сям'я, салаўіны. Гэта будзе выключэнне зараз. Буш'е, В'етнам і гэтак далей. Але словы шчаўе, здароўе, салаўіны, саўю і ўе павінна пісаць без апострафа. Заўвага. Гэта правіла можна запомніць прасцей. Апостраф пішацца ў сярэдзіне слоў пасля губных бпмф, заднеязычных гкх, зубных дт, дрыжачага р і шыпячых перад галоснымі е, ю, ю, я, і, калі яны абазначаюць два гукі е, йо, ю, я, і. Апостраф не пішацца пасля у нескладовага перад е, ё, ю, я, і, здароўе, салаўіны, саўём. Таксама ў складаных і складана скарочаных словах на мяжы састаўных частак, у тым ліку, калі іх часткі пішуцца праз лучок. Цэх, ячэйка, традюніон, дзярж, юр, калегія. Што магу сказаць? Тое, што правіл шмат, вы бачыце. Вось. І як гэта б сумна не было, але тэсты па гэтай тэме таксама сустракаюцца амаль кожны год. І што можна сказаць? У нескладовай я лічу, калі вы здаеце і хочаце добра здаць тэсты па ЦТ, цэнтралізаванае тэсціраванне, то я лічу, што нейкіх цяжкасцей у нескладовай не выклікае.
але могуць выклікаць складанасці мяккі знак і апостраф. Што я вам магу сказаць? Калі я рашаў тэсты і рабіў тэсціраванне, то я вось гэтыя ўсе пункты на зубок не вучыў. Чаму? Таму што было прачытана шмат літаратуры, было прачытана шмат слоў, было прачытана шмат правілаў. І, напрыклад, калі мне даецца слова гляньма, я не напишу гляньма. Калі мне даецца слова коньмі, я не напишу коньмі без мяккага знака. Калі мне даецца чагосьці, я не напишу чагосьці. Мне гэта будзе неяк странна для мяне, гэта будзе неяк і гучаць, і пісацца. Ці, напрыклад, тое ж самае стэп, ці, напрыклад, той ж самы збор. Куды мы тут усунем збор, мяккі знак? Ці змена. Вось. Я запамінаў, напрыклад, конскі, хатынскі, смаргонскі, дзе можна дапусціць памылку. Напрыклад, месяцы і праву гэтае вось. Чык, калі на не заканчваецца, тады ёсць мяккі знак. Калі на першапачатковае слова не заканчваецца на мяккі знак, тады яно і не будзе і шчык. Мяккага знака не будзе. Ну і таксама лічэбнікі, само сабой, тут павінна гэта запомніць. Напрыклад, пра раздзяляльны мяккі знак мы тут не напишем Аркадзеў, не напишем Васілеў. Калі падставім апостраф, гэта будзе неяк странна выглядаць вельмі і пісацца гэтак наўрад мы будзем. Напрыклад, запамінаў Ілья Ульяна Касьян і таксама ледзьве, само сабой, вось прасловие ледзьве. Вось. Ну і таксама апостраф. Па апострафу тут не вельмі шмат пунктаў, каб іх запомніць. Напрыклад, здароўе мы тут не паставім апостраф, дзе тут яшчэ цэх ячэйка, дзяржыў калегія. Ну нават калі тут няма нейкіх асацыяцый, то па апострафу пунктаў не гэтак многа, як, напрыклад, па мяккаму знаку. Вось. І што гэтыя тэсты сустракаюцца амаль кожны год, гэта не вельмі страшна, і я лічу, што кожны пункт вучыць прям на памяць, гэта такое сабе. Я вам жадаю поспехаў, таму што тэорыі вельмі шмат, мы толькі пачынаем нашу працу. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы ацэніце маі старанні лайкам, падпіскай на канал, каментам, калі будзеце задаваць пытанні, нейкія заўвагі рабіць, таму што я магу расказваць, недзе запінацца, недзе памыляцца, недзе загаварвацца, але пішыце, будзем з вами спрачацца, недзе размаўляць і гэтак далей. Усім добрага настрою, усім добрых поспехаў і усім добрага дня.